Сучасных ферм і новы свінакомплекс. Віцебская вобласць распрацавала стратэгію развіцця жывёлагадоўлі. У рок дабрыні у Першамайскім раёне правялі дабрачынную акцыю ў дапамогу прытулку бяздомным жывёлам. У Віцебску кола, адарваўшыся ад аўтамабіля, збіла дзяўчыну. ДАІ устанаўлівае прычыны здарэння. Далей пра гэта і іншае больш падрабязней у студыі Наталля Байнаровіч. Вітаю вас. Кітайская карпарацыя Drex Food Group пацвердзіла намер аб інвестыцыях у будаўніцтва буйных малочнатаварных ферм у Віцебскай вобласці. Аб гэтым было заяўлена падчас візіту міністра сельскай гаспадаркі Леаніда Зайца ў Кітайскую Народную Рэспубліку. Інвестыцыйны дагавор бакі збіраюцца падпісаць напрыканцы снежня. Віцебская вобласць распрацавала нават стратэгію развіцця малочнай жывёлагадоўлі, якая прадугледжвае будаўніцтва 10 сучасных ферм, у тым ліку з удзелам кітайскіх інвестыцый у Сенненскім, Чашніцкім і Талачынскім раёнах. На завяршальны этап выходзяць работы па першым пабудаваным за апошнія 30 год комплексе па вырошчванні свіней у Талачынскім раёне. Аб перспектывах развіцця жывёлагадоўлі ў рэгіёне Віктар Праліч. Першы пускавы комплекс сучаснай малочна-таварнай фермы філіяла Вераўлянскі замежнага прадпрыемства «Дзецка-сельскі гарадок» у селішчах увялі ў эксплуатацыю ў ліпені. Амаль з першых дзён тут працуе даярка Святлана Зязюлька. Нават і не ўяўляла сабе, што ферма можа быць з такімі сучаснымі гаджетамі. Условия работы, конечно, легче стали. Все чистенько, ну, как бы аккуратно, и теплее тут, и, ну, намного легче. По технологии все делаем как надо. Ферма разлічана на 1800 галоў дойнага статку. Зараз тут больш за паўтысячы кароў галшцінскай пароды. Завезены яны з Эстоніі і Ленінградскай вобласці Расіі. Спецыялісты зараз працуюць над запаўняльнасцю статка элітнай пародай і памятаюць дзедаўскую прымаўку «малако ў каровы на языку». Меню гэтых буронак індывідуальнае, уключае ў сябе кукурузны сілас, прыпраўлены багатым мінеральным комплексам. Як вынік, надой тут ад 30 до 42 літраў за суткі з адной каровы. Технология на этом комплексе отработана, начиная от работника, заканчивая начальником комплекса, подетально, по графикам работы. Перспектива этого комплекса — доить и производить 50 тонн молока в сутки. А гэта ўжо зямля талачынская, на завяршальнай стадыі ўзвядзення сучаснага комплексу па вырошчванні свіней. Яго магутнасць — 6000 тонн беконнай свініны ў год. Працэс вырошчвання тут заснаваны на дацкай тэхналогіі, якая дазволіць за дзень парасятам прыбаўляць у вазе да 900 грамаў. Значит, система здесь на 100% автоматическая, то есть здесь климат-контроль, все поддерживается компьютерами, то есть задается температура определенная, все, как мы захотим, так оно и будет работать. Персонал, который будет здесь работать, будет состоять из 20 человек, которые они будут полностью обслуживать стадо. Комплекс самастойна будзе забяспечваць сябе і кармамі, на завяршальнай стадыі ўзвядзення камбікормавага завода. Акрамя таго, ва ўладаннях комплексу знаходзіцца 3000 гектараў зямлі. За апошнія 30 год гэта першы маштабны праект у свінагадоўчай галіне вобласці. Переходим на новую технологию, соответственно, мы уходим от убыточной свинины в связи с тем, что наши комплексы уже самортизированы. Поэтому будущее — это, конечно, европейская технология, это выращивание финишеров. АПК рэгіёну робіць стаўку на высокатэхналагічную вытворчасць, і першыя станоўчыя вынікі ўжо ёсць. Па папярэдніх дадзеных аблсельгасхарчу гаспадаркі рэгіёну ўжо атрымалі каля 35 мільёнаў рублёў прыбытку, а выручка ад продажу ў параўнанні з мінулым годам вырасла амаль на 15%. Віктар Праліч, Леанід Табола, Гарадоцкі, Талачынскі раёны. Увод у строй шматфункцыянальнага спорткомплексу ва Ўшачах, адкрыццё скаладрому ў Гарадку, рэканструкцыя стадыёну ў Дуброўні, абласным цэнтры, усталяванне пляцовак для заняткаў варкаутам у Віцебску і Наваполацку. Гэта толькі самыя буйныя праекты, якія сёлета ўвасобілі на Віцебшчыне для ўмацавання матэрыяльна-тэхнічнай базы спартыўных збудаванняў. Усё гэта павінна задзейнічаць не толькі прафесійным заняткам спортам, а і прыцягненню насельніцтва да здаровага ладу жыцця і актыўнага адпачынку. Да канца года яшчэ адзін райцэнтр Прыдзвінскага краю атрымае доўгачаканы падарунак. Буквально полтора месяца назад открыт большой многофункциональный комплекс вместе с бассейном в Ушачах. Открывается Бассейн 25-метровый в городке. Идет строительство сегодня спортивного зала вместе с бассейном в городском поселке Лиозно. Идет строительство бассейна в Верхнедвинске. То есть действительно работы эти ведутся пополнением нашей материально-технической базы физической культуры и спорта. И очень важно, чтобы они не стояли пустыми. Вот для этого сегодня мы ведем пропаганду здорового образа жизни, чтобы туда приходили от малого до великого, и действительно там сегодня кипела жизнь, и мы не только растили новых чемпионов, но и люди занимались спортом, физической культурой для того, чтобы могли оздоравливаться и вести хороший здоровый образ жизни. У наступным годзе работы па будаўніцтве, рэканструкцыі і мадэрнізацыі спартыўных аб'ектаў працягнуцца. А самы буйны з іх — будынак залы для скачкоў на батуце на праспекце Перамогі ў Віцебску. Працягваем выпуск. На прыпынку грамадскага транспарту ў Віцебску кола, якое адарвалася ад аўтамабіля ГАЗ, збіла 22-гадовую дзяўчыну. Інцыдэнт адбыўся учора каля 11 гадзін раніцы на вуліцы Фрунзе. Дапамогу пацярпелай аказалі выпадковыя відавочцы. Яна не атрымала сур'ёзных траўмаў, хаця і страціла прытомнасць пасля ўдару. Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць праверку па факце здарэння. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун пабывала на месцы аварыі і сустрэлася з яе відавочцам. Гэта тое самае месца, дзе адбылося здарэнне. Аўтамабіль ГАЗ прытармазіў на чырвоны сігнал светлафора на рэгулюемым пешаходным пераходзе. У гэты момант у яго адарвалася задняе правае кола і па інерцыі пакацілася ў бок прыпынку грамадскага транспарту, дзе збіла з ног дзяўчыну, што не паспела хутка адрэагаваць на небяспеку. Аляксандр быў адзіным з відавочцаў, хто адразу ж кінуўся на дапамогу. Вадзіцель і пасажырка аўтамабіля ГАЗ таксама аказаліся побач. Утраіх яны паднялі дзяўчыну са снегу і перанеслі на бліжэйшую лаўку. Затым мужчына выклікаў хуткую дапамогу і дзяржаўтаінспекцыю. Там кричали этой девушке: «Осторожно», но она не слышала. Этот удар, и вот она упала, ну, подбежали вот в короткий какой-то момент. У нее были закрыты глаза, не реагировала. Ей там по щекам ее растирали, потому что вот этот мужчина испугался, думал, что ее убило вообще. Но она глаза открыла, ну, такие были, ну, ошарашенные, то есть она не понимала, что произошло. Потом вроде бы как бы чуть не плакал, но ее немножко трясло, потрясывало, пока скорая помощь не приехала. Па словах відавочцаў, дзяўчына знаходзілася без прытомнасці секунд 30 і пасля таго, як ачуняла, не магла назваць сваё імя і не разумела, што з ёй адбылося. Брыгада хуткай медыцынскай дапамогі даставіла пацярпелую ў Віцебскую абласную клінічную бальніцу, адкуль пасля дасканалага медыцынскага агляду яе адпусцілі дадому. Ніякіх сур'ёзных траўмаў дзяўчына не атрымала. Гэтыя навіны абрадавалі і Аляксандра. Ён не дачакаўся вердыкту медыкаў і цэлыя суткі нічога не ведаў пра здароўе выратаванай дзяўчыны. Інспектары ДАІ ў сваю чаргу праводзяць праверку па факце здарэння. Аўтамабіль ГАЗ, які застаўся без кола, належыць аднаму з прадпрыемстваў Віцебска. На сегодняшний момент уже установлено, что на автомобиль ГАЗ, который принадлежит одному из предприятий города Витебска, техосмотр пройден, и он действителен до августа 2018 года. Мы обращаемся к очевидцам данного дорожно-транспортного происшествия. Если вам что-то известно, обращайтесь к нам в дежурную часть либо по телефону 102. Зараз супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі правяраюць, як арганізаваны перадрэйсавы кантроль аўтатранспарту на прадпрыемстве. Па выніках гэтай праверкі будзе дадзеная ацэнка дзеянням службовых асоб. Вольга Шмаргун, Аляксандр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Віцебскі прытулак для жывёлы кінуў кліч аб дапамозе. На парозе зіма, вальеры перапоўнены, не хапае сродкаў на неабходныя медыкаменты і харчаванне. І працоўных рук, каб элементарна пачысціць снег. Не засталіся раўнадушнымі да бяды братоў нашых меншых у Першамайскім раёне Віцебска. Арганізавалі дабрачынную акцыю. Пра урокі дабрыні і спачування — Юлія Усцінова. У вачах пытанне і надзея. 328 сабак і катоў сустракаюць зіму ў віцебскім прытулку для жывёлы. Вальеры перапоўнены, недастаткова сродкаў на самае неабходнае — харчаванне і медыкаменты. Не хапае рук пачысціць снег. Без дапамогі перажыць маразы шматлікім жыхарам прытулку было б складана. Дзеці не засталіся раўнадушнымі да бяды братоў нашых меншых. У меня дома есть собачка Мопс. Ему у нас уютно, тепло, комфортно, он всегда накормлен. И я хочу, чтобы у всех животных бездомных появились свои дома. Я принес корма для животных, чтобы им было что поесть, потому что я знаю, как же тяжело ухаживать за животными, и я, конечно же, готов помогать им. Последний раз мы были в понедельник в приюте. Что сделали? Мы привезли много продовольствия и теплой одежды. Дарэчы, увесь снежань ласункі для жывёлы з прытулку збіраюць і ў тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Госці праграмы «Вячэрні Віцебск» далучаюцца да добрай справы. Клопат пра тых, хто мае патрэбу, добры урок спачування і адказнасці за тых, каго прыручылі. Чтобы меньше было жестокости, меньше было и правонарушений, и преступлений, в том числе и связанных с умением общаться и с животными, и с теми, кто вообще обездолен, кто нуждается в какой-либо помощи, в том числе и животные, которые вот в силу определенных обстоятельств остались, к сожалению, никому не нужными и не востребованными. В дальнейшем прокуратура города будет принимать активное участие в мероприятиях подобного рода, а также приюту будет оказана помощь. Разам з настаўнікамі на уроках працоўнага навучання хлопчыкі змайстравалі будкі. Мамы выдалі нешта з цёплых рэчаў на падсцілкі ў вальеры. Дзеці прынеслі крупы, кансервы і ласункі для неазбэшчаных прысмакамі і ўвагай сабак і катоў. Мы даже такого просто не ожидали, вот такой организации, вот такой вот сплоченности детей, взрослых организаций. И что нам не просто вот помогли, нам на зиму, на хорошую, так сказать, приюту сделали жировую прослойку, чтобы мы смогли спокойно кормить животных и спокойно перезимовать. Огромное человеческое спасибо и от нас, и от наших пушистиков. Вот, они оценили. Зараз прытулак мае патрэбу ў будаўнічых матэрыялах, зварцы і мужчынах, якія дапамогуць уцяпліць вальеры на зіму. Неабходны валанцёры, каб выгульваць сабак і прыбіраць. І тэрмінова адшукваюцца добрыя рукі для самых верных чатырохлапых. Юлія Усцінова, Аляксандр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Неабходныя пакупкі побач з домам. Буйны беларускі рытэйлер «Еўраопт» адкрыў 20-ы гандлёвы аб'ект на сяле. У аграгарадку ў Лукаўе Гомельскай вобласці для пакупнікоў адчыніла дзверы «Бруснічка». Ці задаволены асартыментам і цэнамі вяскоўцы і дзе яшчэ адкрыюцца крамы гандлёвай сеткі у наступным сюжэце. На открытие нового магазина собрались не только жители агрогородка Улуковье, но и соседи из ближайших деревень. Раньше за покупками приходилось ездить за 15 километров в областной центр. Теперь достаточно всего пару минут пройти пешком. Ждали, очень ждали. Мы очень рады, что нам открыли такой магазин шикарный. Очень хотели самообслуживание, очень, очень рады. Потому что хочется подойти, посмотреть самой сроки все, выбрать что-то самому. Магазин хороший. Все есть. Для пенсионеров удобно, и для многодетных мамочек удобно, и вообще удобно для всех. Очень ждали магазин такой нам, очень желанный. Тут все, вот мне по пути, я тут все могу купить, и хлеб, и молочку, и мясные продукты. Мы выезжали, но это же редко, это же можно себе позволить один раз в выходной, а тут можешь каждый день. Вообще отлично. Евроопт делает все, чтобы современный торговый сервис и широкий выбор товаров были доступны белорусам во всех регионах нашей страны. В компании считают, что и ассортимент, и цены в сельской местности должны быть не хуже, чем в магазинах крупных городов. В новой «Брусничке» можно купить все необходимое в одном месте. К тому же это и поступление в местный бюджет, и новые рабочие места для сельчан. Приход такого крупного ритейлера в наш Гомельский район благотворно скажется на конкуренции. Это даст новый уровень и качество обслуживания торгового населения. И, конечно же, в конечном итоге выиграет покупатель. Он получит широкий ассортимент товаров по доступным ценам. Открытие таких небольших торговых объектов на селе, как в Улуковье, для холдинга «Евроопт» событие стратегическое. Кроме 20 стационарных сельских магазинов компании в Беларуси работают 42 автолавки «Евроопт», 3 из которых с системой самообслуживания. В компании разработаны типовые проекты магазинов для сельской местности. И как только будет получен от местной власти участок под строительство торгового объекта, «Евроопт» готов приступить к работе. Быстро возводимые конструкции позволят ввести в строй торговый объект оперативно на протяжении буквально 3 месяцев с момента получения всех необходимых документов. Мы готовы, и скажу больше, заинтересованы арендовать во всех регионах страны подходящие строения в деревнях или выкупать их с последующим открытием магазинов. Главное требование – возможность создать в здании торговый зал площадью более 50 квадратных метров. Поэтому тем, кто подскажет местонахождение таких объектов, контакты их собственников, после заключения договора аренды мы гарантируем выплату денежного вознаграждения от компании в размере 1000 рублей. В любом населенном пункте страны с населением от 200 человек «Евроопт» готов открыть стационарный магазин, а деревню обеспечить с помощью автолавок. Более того, компания готова к комплексной работе на районе, взяв на себя ответственность за торговое обеспечение сельских жителей целиком. Свои ежедневные покупки сельчанин должен иметь возможность сделать в своей деревне, в стационарном магазине или автолавке. Он должен иметь на месте выбор качественных товаров по доступным ценам и ничем не отличаться от горожанина. И поэтому мы будем стремиться открывать на селе магазины «Евроопт» и «Брусничка». Мы убеждены, что каждый житель страны, где бы он ни проживал, в городе или в деревне, должен иметь доступ к современному и качественному торговому сервису. До конца года в деревнях Гомельской и Минской областей появится еще как минимум 4 стационарных магазина, еще 6 в стадии подготовки необходимых документов. В компании уверены, что открытие магазинов улучшит жизнь сельчан по всей стране. Евроопт идет в белорусские деревни. 26 снежня лядовы палац, шоу «Бременские музыки», навагодняе свята для ўсёй сям'і з героямі любімай казкі. Інфалінія 8 029 712 11 11. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр прагнозу надвор'я газета «Віцьбічы». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витьбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна з праясненнямі, пераважна без ападку. Днём на большай частцы тэрыторыі ападкі, мокры снег, дождж. Месцамі слабы туман і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіцы. Вецер паўднёвы, паўднёва-ўсходні 5-10 метраў за секунду. Днём парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -2, -7, пры праясненнях -8, -10. Днём -2, +2. У Віцебску воблачна з праясненнямі, вечарам ападкі, мокры снег, дождж. Слабые туманы и гололед на асобных участках дорог гололедицы. Ночью -5, -7, днем 0, -2.